Добрый день, поважаныя аматары жаночага футбола. Рады вітаць вас у прамым эфіры на YouTube-канале Women Football Беларусь. Матч другога тура жаночай вышэйшай лігі, ну і матч, напэўна, ўсяго нашага жаночага футбола. Girls Derby, як яго сталі называць ўжо трэці год запар, і ім сустрэнуцца Дынамо ПТУФК, двухразовы чэмпіён нашай краіны апошніх гадоў, і футбольная команда Мінск. Да, вось такое сталічнае дэрбі. Зараз гімн, а потым працягнем эфір. Судзейская брыгада на чале з Сергеем Сцицурыным вось гэтую, канешне, вельмі важную з любога пункту гледжання гульню будзе абслугоўваць. На вашых экранах капітаны каманд Анастасія Новікава, якая вось толькі-толькі ў гэтай міжсезонне перабралася якраз у Мінск з Дынамо ПТУФК, ну і Ганна Піліпенка, цяпер ужо капітан нашага чэмпіёна. Вітаюцца суддзямі Сергей Сцицурын галоўны, яго памочнікі Сергей Касавец ды Дзяніс Пашкевіч, чацвёрты рэферы мінчанін Кірыл Апановіч, інспектор матча Георгій Вербіцкі, ён таксама з Мінска. Да, ну і чаканні мы, канешне, сустрэчы, апошнія словы адзін аднаму. Ну і, канешне, тут галоўны трэнер Дынамо ПТУФК Юрый Малеев сваім дзяўчатам апошнія словы такія, ну, якія павінны іх, канешне, абудзіць вось да гульні з першых хвілін, гульні агрэсіўнай, так як гэта было у матчы за суперкубак, які на пачатку сакавіка адбыўся. Ну і тут вось такія бегавыя практыкаванні праводзяць, бачыце вы зараз на сваіх экранах гараджанкі. Давайте, напэўна, звернемся зараз да складу каманд. Дынамо ПТУФК гаспадарыні гэтай сустрэчы. У варотах сёння Кацярына Уласевіч, нумар 91. Полевые гульцы: 6 Вуланія Клаўдзія Дабда, 7 Нзана Фехкалет, 9 Тацяна Маркушевская, 11 Кацярына Дудко, номер 18 Віта Николаенко, 21 Анастасія Попова, номер 22 Ганна Піліпенка, наш капітан, 25 Эстер Ромалепія, 88 Надежда Сісе і номер 99 Анастасія Ліннік, Юрий Іванович Малеев, галоўны тренер команды. Спасибо. Звернемся цяпер да склада Мінска. Марыя Свідуновіч, гэта галкіпер, Некеса Вафула, нумар 9, 10 Елизавета Пінчук, 11 капітан Анастасія Новікова, 13 Діана Бакум, 16 Мілана Сураўцева, 18 Реджина Оту, нумар 20 Вікторія Казакевич, 23 номер Анастасія Побігайла, нумар 33 Ганна Красікова і 44 Валерія Богдан, галоўны тренер Андрей Юрьевич Пышнік. Ну, ўжо дынамаўкі гатовыя да пачатку гэтай сустрэчы. Гэта Марыя Свідуновіч, яна дэбютуе сёння за футбольную каманду Мінск, хаця, канешне, гэтага не павінна было адбыцца, да, калі б на украінскай зямлі быў бы мір цяпер.
і пакуль усё было добра, аднак все гэтыя жудасныя абставіны просто змусілі Вікторыю Казакевіч разам з Марыяй Сведунович вярнуцца на радзіму ў Беларусі і папоўніць склад каманды Мінск. Стартавы свісток прагучаў, ну і адразу ж дыяганаль ад Анастасіі Пабегайла, там з мячом Зіяна Бакум, хутка яна яго страчвае, ну і Ліннік перадачу недакладную зрабіла на Ганну Піліпенку. Тут жа бачым мы, як настойліва ідзе ў барацьбу Эстэр Рамалепе, перад ёй Анастасія Новікова. Ну гэтыя, канешне, дзяўчыны добра ведаюць магчымасці адна адной, так што за гэтым супрацьстаяннем будзе цікава паназіраць. Ну і ў першую чаргу, канешне, мы будзем часцей за ўсё звяртацца да той гульні за суперкубак, якая на пачатку месяца прайшла на стадыёне футбольнага клуба Мінска. З лікам 2-1 перамаглі дынамаўкі ў той сустрэчы і бліскучы, в прынцыпе, першы тайм правялі. Было шмат вострых момантаў, да, і увогуле каманда гуляла, як і раней, вельмі так агрэсіўна, што называецца, да, з пазіцыі сілы. Ну і вось вынікам гэтага сталі 2 забітыя мячы. Першы правяла Ганна Піліпенка, вы, я думаю, памятаеце, да, пасля памылкі Елізаветы Сілко. Ну, гэты мяч быў там хвіліне на 6-й, на 7-й, дакладна не памятаю, востры момант, ну і хуткі мяч правялі дынамаўкі. Пасля гэтага ўжо больш ім стала лягчэй, што называецца, да, гуляць. Другі гол сябе таксама не прымусіў доўга чакаць. Ну а ўжо сітуацыя пасля перапынку вельмі такая стала іншая, да, перахапілі, можна сказаць, ініцыятыву гараджанкі, і вынікам чаго стаў удар трапны ад Нікесы Вафулы. Зараз яна таксама прабіла не вельмі моцна, ну і самае галоўнае, недакладна. Ну, у той сітуацыі, канешне, я маю на увазе суперкубак, было там усё і лёгка зрабіць, амаль што апусцелыя вароты яна паразіла. Давайте яшчэ раз паглядзім. Ліннік зараз прабівала, да, ну і не так усё добра ў яе адбылося. Ну вось якраз такі з мячом Нікеса, і рвецца яна да варот Кацярыны Уласевіч. Ну так проста тут, канешне, гранадзерку Надзеж Сісе, якая распачынала сваю гульнявую кар'еру ў Беларусі якраз такі ў Мінску, і якраз такі тады каманду ачольваў Юрый Малеў. Ну вось цяпер добра ўсё яе атрымліваецца у гэтай івуарыкі ў складзе дынамаўскай каманды. Нікеса не адгукалася на гэту перадачу ад Рэджыны Опі, таму мяч лёгка дайшоў тут да Кацярыны Уласевіч, ну і Вуланія Дабда. Да, ну вось калі так зноў жа звяртацца, да, і параўноўваць склады, першую чаргу тут трэба казаць пра Дынама, то лінія абароны тады вось у суперкубкавым проціборстве яна складалася з 4 афрыканскіх футбалістак. Ну вось цяпер мы бачым на пазіцыі левага паўабаронцы Рамалепе Эстэр, тады яна гуляла на правым краі абароны. Ну вось цяпер у гэтай гульні вось гэтая дзяўчына, таксама вопытны гулец Анастасія Папова, зараз выканае на вось гэты штрафны удар. Закід наперад. Добра гуляе галавой Валерыя Богдан. Бакум. Ну і перавод у напрамку да Міланы Сураўцавай. Ну, можа быць, да, тут Мілана крыху так звужала, да, шырыню вось гэтай атакі. Павінна, можа быць, яна тут была на фланзе чакаць тую перадачу, каб урывацца ў вольную прастору. Ну, вось атрымалася так, як ёсць. Зана, вельмі добрае, канешне, ўражанне. Пасля сябе яна пакінула. І, канешне, маючы на ўвазе і мінулы сезон, ну і ось тую самую гульню за трафей. Казакевіч.
Пінчук. Так просто Нзану тут не прайсці. Ну вось бачым мы, што Мінск на першых хвілінах, да, вось з пазіцыі сілы так імкнецца ўсё ж таки правесці гэтыя стартавыя хвіліны. Паглядзім, чым тут все далей будзе заканчвацца. Выходзіць з варот Кацярына Оласевіч і апярэджвае Діану Бакум. Хутка гульню ўзнаўляе Папова. Ёсць перад ёй аператыўны прастор. Ну вось крыху так неахайна згуляла Настасья. Перадача на сваю цёзку Ліннік. Што будзе рабіць 99 нумар? Пераводзіць яна туды на правы край. Там Кацярына Дудко. Зноў Ліннік. Открывается Нзана Фехкале, да, и мяч зараз да яе доходит. Ну, вось широким фронтом імкнецца вось гэты пазіцыйны свой наступ арганізоўвае Дынамо, і мы до гэтага ўжо, напэўна, з самага пачатку існавання гэтай каманды з 2020 года прызвычаліся вось менавіта такія дзеянні бачыць вось на чужой палове поля. Сіссе знаходзіць перадачай Дудко. Дудко на пазіцыі такога высагнутага, да, форварда, наканечніка стралы сёння дзейнічае. Ну вось распачынала якраз такі яна гульню на фланзе, вось суперкубкавая, але пасля гэтага забітага мяча хуткага, да, Ганнай Піліпенкай яна да, зноў жа, не, крыху я тут памыляюся, вось была на гэтай жа пазіцыю, ну а потым змясцілася ўжо на фланг, а яе месца заняла Вікторыя Валюк. Ну вось Валюк сёння на замене знаходзіцца ў бліжэйшым рэзерве. Добрая перадача ад Ліннік на Нзану. Ну, трэба тут, конечно, сітуацыю абвастраць. Перадачу штрафную, і добра тут дзейнічае Анастасія Новікова. Сураўцева сыходзіць ад Рамалепе, і што тут Ліннік так проста, так, канешне, сябе перагуляць не дазваляе. Ілана Сураўцева, канешне, самая, напэўная, выбітная дзяўчына вось у гэтым складзе, самая перспектыўная, так сказаў, з гэтым складзе гараджанак. Ну, і я думаю, што, можа быць, праз гэты сезон, можа быць, некалькі яшчэ давядзецца ёй пагуляць у Беларусі, ну і павінна яна сябе шукаць, канешне, у больш сур'ёзных чэмпіянатах. Талент і самая галоўная працаздольнасць гэтай дзяўчыны, канешне, выклікаюць, ну, павагу, гонар, як хочацца тут назавіце, і павінна яна, канешне, пра сябе заявіць у поўны голас вось у замежных нейкіх першынствах. Пас ад Паповай на Дудко, я думаю, быў намер зрабіць у правага абаронцы. Ну вось з мячом сустрэлася Марыя Свідуновіч. Да, дэбютавала Марыя ў лізе чэмпіёнаў у мінулым сезоне у складзе харкаўскага Жилстроя-1, Жытлабуда-1. Тут як заўгодна, да, можна каманду называць. У лізе чэмпіёнаў гэта адбылося ўжо напрыканцы групавога этапу. Ну, я думаю, што ведаеце вы там змяненні пэўныя у фармаце розыгрышу турніра з мінулага бягучага сезона, да, сезона 21-22 прайшлі. Цяпер, як і ў мужчын, у дзяўчат таксама групавы этап. Ну і ўжо у нічога не вырашальнай гульні супраць мадрыдскага Рэала згуляла ўсе 90 хвілін. Марыя Свідуновіч, да, прапусціла яна там, здаецца, тройчы, але самае галоўнае, што набыла вельмі сур'ёзны вопыт вось у гэтым Еўракубку. Ну і супраць мадрыдскага Рэала, я думаю, не кожны футбаліст у Беларусі, да, нават футбаліст, не той, што футбалістка, згуляў увогуле ці згуляе ў сваёй кар'еры. Ну, вось што ёсць, то ёсць. Хаця, канешне, зноў жа вельмі, ну, тут проста іншых слоў падабраць цяжка. Вось тое, што зараз там адбываецца, пра гэта нельга казаць проста ні з якой, да, там пазіцыі. Ну і давялося дзяўчатам з'ехаць, канешне ж, дадому. Ну і, дарэчы, таксама у
Жылтлабуд першы з'ехала і былы галкіпер Дынамо БДУФК Наталья Мунцян, молдаванка. Перевод длинник на Маркушевскую. Там открывается, робит забегание Попова. Маркушевская гэтага не бачит. Ну, змяшчаецца на центр, гуляя назад на Сисе. Николаенко. Передача на Дудко. Один дотык на Попову. Ну и Попова в центре там шукала Ганну Пилипенку. Так просто, конечно, праз оту гэтай передача пройти не могла. Линник показывает, да, Маркушевская, что варто было бы туды отдать. Ну и помылка якая ад Надежды Сисе выходит сам насам Никеса 0-1, да, ну вось на роўным месцы літаральна памылілася зараз Надежда Сисе. Ну и Вафула Никеса свой другі мяч у вароты Дынамо БДУФК забівае ўжо ў гэтым сезоне. Дачакаемся мы паўтор. Ну тут просто, ведаеце, такі няшчасны выпадак адбыўся з Надежды Сисе. Нічога тут не предвещала, что называется, да, бяду нейкую. Ну, ось так все тут атрымалася. Ну и таким чином хуткі гол цяпер ужо забівае Мінск на 11-й хвіліне. Давайте глядзець яшчэ раз, да, ну гэта ўжо конец моманту, да, выйшла з ворот Катерина Оласевич, цягнулася за гэтым мячом, но аднак все тут выканала просто па-майстэрску. Яшчэ раз гэты паўтор вось з камерай за ворот нам зараз показали. Ну да, выконала, конечно, выдатно, и тут только, напевно, можно крыху так паспачуваць Катерины Оласевич, да, все она рабіла в этой ситуации. Ну, такого сюрприза, что называется, не чакала. Дабда, перевод на Ромалепе. Ну и Сергей Стецурин, да, тут фіксує порушення правил. Ну і да, так крыху тут з уводу мяча ў гульню не вельмі атрымалася у Марыі Свідунович. Попова рыхтуецца мяч заўтра ўвесці. Ліннік. Сисе. Ну, я думаю, что нервы у Надеж добрые, не павінна она тут вельмі уже так разгубиться после гэтай помылки и сапсаваць себе настрой, да, что гэта может вельмі так паўплываць на всю команду. Ну, такое здараецца, да, няшчасны выпадок и всего только. Гульня працягваецца и гуляць яшчэ, ну, крыху тут меней. За 80 хвілін пабегайла была не Дабда. Дудко, разворачивается Катерина, змагаецца з ёй Пінчук, Пабегайла. Ну, тут борьба у паветры. Ну да, тут жарсці крыху накаляются, да, ну и ведаем мы про нораў. Першую чаргу, конечно, Ганны Пилипенки, ну и Суруцова таксама можа адказаць. Галоўнае, конечно, каб да папярэджанняў нейкіх непатрэбных, да, выдаленняў не прайшло. Ну, Стецурин рэферы вопытны, і ён тут дзяўчат павінен вельмі хуценька супакоіць. Ось што зараз і робіць. Колькі словаў Сураўцавай, колькі словаў Піліпенцы, і можна гульню працягваць. Занов Эхкалет каля мяча. Перевод на Попову. Да, ну, конечно, ось за дзеяннямі Катерины Дудко так само цікава паназіраць, да, ось была яна, ну, безумоўным лідарам свайго Нёмана на працягу 5 гадоў, калі каманда выступала у вышэйшай лізе, у жаночым чэмпіянаце нашым. Ну, вось цяпер ужо на футбольнай мапе такой каманды няма. В жаночым футболе я маю на увазе. Ну и, конечно, такі этап у кар'еры наступае больш сур'ёзны, да, у яе. Цяпер дзяўчыне трэба, ну, сябе зарэкамендаваць вось у калектыве, які, ну, больш сур'ёзныя задачы заўсёды павінен вырашаць. І да, ёсць, напэўна, можа быць зараз нейкія там перашкоды, трэба ўліцца ў чэмпіянат, зразумець
усе патрабаванні, да, і заняць тое месца, да, ў гэтым камандным механізме, дзе яна будзе адыгрываць вядучую ролю, які заўсёды. Ну вось пакуль на гэта трэба час. Мінск у атацыі, і што, будзе Пінчук біць? Не, да, зараз прабівае, мяч ляціць вышэй. Ну добры, в прынцыпе, момант, да, і мяч там пад нагой вельмі зручна ляжаў, да, і Пінчук вырашыла прабіць. Яшчэ раз нам на паўторы пакажу. Да, тут Нзана перад ёй была, але не заблакавала на гэты удар, да, і ўсё ж таки прабіла. Ну, вышэй, да, на гэты раз, ну, можа быць, у наступным моманце ўсё тут вырашыцца для Пінчук належным чынам. Піліпенка, Рамалепе, не, мяч да 25-го нумара Дынамо не даходзіць. Сураўцева. Перад ёй Нзана, ну і мяч за межамі поля. Ад футбалісткі Мінска сыходзіць. Чвэрць гадзіны у нас ужо мінулі ў гэтым першым тайме. Нагадаю, на 11-й хвіліне Никеса Вафула адкрыла лік. Ну і тут, да, будзе штрафны удар. Парушаны правілы на Кацярыне Дудко. Буйным планам футбалістка Дынамо. Ну і, канешне, хто гэты штрафны будзе выконваць, як не Анастасія Ліннік. Зараз у нашым чэмпіянаце ўжо дзве футбалісткі з такім прозвішчам, як вы добра ведаеце, цэнтральны абаронца Смаргоніць. Цяпер Дар'я Ліннік. Ну вось не трэба гэтых дзяўчат блытаць, і зноў жа я скажу, што гэта ніякія не сёстры, ну і, наколькі я ведаю, нават не сваячкі. Дзве футбалістцы ў сценцы, Тураджина і Діана Бакум. Ну і вось каля мяча рыхтуецца прабіць. Я думаю, што можна тут нават паспрабаваць ударыць наўпрост у вароты Анастасіі Ліннік. Ну, будзем глядзець, на што тут наважыцца Анастасія. Бачылі мы ўжо ў гэтым сезоне удары. Ох, так лізнуў, што называецца, папярэчны мяч і сышоў. Да, біла. Гэта, безумоўна, ніякі быў не навес ад Ліннік, ну вось крыху не хапіла. Ну і што там, нейкія праблемы ёсць у футбалісткі. Анастасія Попова, здаецца, тут на газоне, да, і трэба ёй аказаць меддапамогу. Ну, гэта ўжо будзе адбывацца за межамі поля. Такая пауза зараз, я думаю, для абедзвюх каманд пойдзе на карысць. Неблагі такі вецер на Дынамо Юні тут. Ну, давайте яшчэ раз глядзець. Да, закручвала у далёкі вугал. Ну, я не ведаю, ці кантралявала сітуацыю Марыя Свідуновіч. Так яна толькі позіркам суправаджала гэты мяч. Калі б ён уляцеў, да, ў створ, ну, не ведаю, ці здолела б яна выратаваць сваю каманду. Змагаюцца тут дзве адзінаццаткі. Кацярына Дудко і Анастасія Новікова. Мяч ўсё ж такі сышоў ад футбалісткі, якая вот так знаходзілася, да, і выходзіць на футбольнае поле пад 94-м нумарам Юлія Слесарчык замест Паповай. Да, ўсё ж такі пашкоджанне відавочна сур'ёзнае, і вось адразу замена гэта прайшла. Юлія Слесарчык вось толькі на днях падпісала трохмесячнае пагадненне з Дынамо БДУФК. Скарысталася яна той прапановай, якая пайшла ад ФІФА. Ну, ведаеце, я думаю, вы, калі не ведаеце, то патлумачу. Пасля тых падзей, якія зараз адбываюцца, ФІФА вырашыла, што трэба даць мажлівасць легіянерам, усім, якія выступаюць у расійскіх камандах, сысці з іх і, адпаведна, з любой камандай вось на тэрмін да 31 чэрвеня заключыць пагадненне ўжо да далейшых паведамленняў ад ФІФА. Ну, тут я не ведаю, можа быць, і на больш сур'ёзны тэрмін застанецца Юлія Слесарчык у камандзе, у якой яна ўжо станавілася і чэмпіёнам краіны, уладальнікам суперкубка, і не суперкубка, канешне, кубка. Ну і вось разам з Анастасіяй Шупой яны тут цяпер зноў у Дынамо.
становішча па-за гульнёй, да, тут бачу я Андрэй Пышнік размаўляе з Кірылам Пановічам. Пэўнае такое, канешне, ўздзеянне на арбітраў заўсёды галоўныя трэнеры аказваюць. Ну і зараз гэты эпізод не стаў выключэннем. Я думаю, рэферы тут, канешне, не памыліліся. І ўсё добра бачылі, а ад Пышніка это толькі эмоцыі Сураўцева. Перавод на Казакевічу, адзін дотык, пабегайла. Сураўцева робіць забеганне, мяч атрымае зараз. Перад ёй Анастасія Лінік, падае Сураўцева і будзе вуглавы. Першы вуглавы каля варот Кацярыны Уласевіч, да, і вось гэтымі сваімі актыўнымі дзеяннямі яго зарабіла Мілана Сураўцева, падае. Ну там, я не думаю, што было да парушэння, так бы быў штрафны удар прызначаны, ну а так вуглавы. І Анастасія Пабегайла, гадаванка берасцейскага футбола, менавіта адтуль яна сюды прыехала ў Мінск, будзе падаваць, падача. Выйграе там барацьбу Валанія Дабда, ну і выносіць мяч наперад Кацярыны Маркушэўская. Першая на падборы Бакум. Пас наперад, ну, Уласевіч тут будзе першая, хаця ўжо імкнуліся там разліку, можа быць, на памылку галкіпера і Анастасіі Новікава і Мілана Сураўцева. Рамалепя робіць забеганне. Слесарчык, Юлія мяч тут, канешне ж, прымае. Ну і Богдан прайсці не здолела. Рамалепя. Памыляецца Нікеса. Ну вось тут няма нікога на правым фланзе. Можа быць, дыяганаль было б варта зрабіць. Ну тут у той сітуацыі, да, там у барацьбе была і Пабегайла, і Бакум. Канешне, так вось развярнуцца, да, і туды мяч адправіць на ход Сураўцевай не было ніводнай мажлівасці. Ну і тут гараджанкі яшчэ і правілы парушылі. Бачым мы, Бакум тут, канешне, па нагах прайшлася в Валанії Дабдзе. 22 амаль што хвіліны у нас ужо прайшлі ў першым тайме. Ну і давайте, да, адзначым вось той удар ад Анастасіі Лінік, калі мяч патрапіў у папярэчыну, да, і сышоў туды за межы поля, ну, напэўна, самым вострым быў. Была там яшчэ і атака правым флангам, калі мяч там мог, канешне, дайсці да Рамалепі, вы памятаеце, да, гэтую флангавую кампанію. Ну вось цяпер спроба была прабіць з фланга ад Рамалепі. Новікава. Прэсінг дынамаўкі актыўны уступаюць. Піліпенка мяч галавой скідвае, Дудко да яго не дабіраецца. Пабегайла ці сыдзе яна ад Заны. Зана, канешне, хуткасная футбалістка. Першая на падборы Піншук, Нікеса. Нікеса будзе біць, б'е на месцы. На месцы зараз Кацярына Уласевіч. Мяч ад яе нікуды не падзеўся, да, схапіла на яго упэўнена ў пальчаткі. Ну і не спяшаецца ўводзіць у гульню. Ще раз давайте глядзець. Да, сышла яна з нуткі ад Сісе. Тая, канешне, магла там навязваць барацьбу, але крыху пазіцыю згубіла, да, страціла, прайграла, як хочаш можна сказаць. Ну і ўжо, калі б ішла да канца, могла і правілы парушыць. Тады пенальці мог быць. Так што было вырашана па-іншаму. Выйшла з брамы Кацярына Уласевіч і вельмі добра зрабіла. Тут падстрахавала, канешне, сваіх цэнтр-дэф. Новікава на Свідунович. Ужо мяч на палове поля гараджанак. Новікава. Пас у напрамку да Сураўцевай. Яна тут з двума футбалісткамі не пазмагалася, ну, затое штрафны удар зарабіла. Ну і Новікавай. Тут Піншук мяч пакідае. Закид наперад. Нікеса змагаецца. Галавой мяч пераводзіць у штрафную. Ну там ужо Сураўцевай было не паспець. Да, вось вымушаная замена. Слесарчык заменила Попову. Гэта, канешне, зноў жа крыху, напэўна, не тое, на што
разлічваў, да, ну, можна і так сказаць, Юрый Малеев, і адна замена адпаведна ўжо згарэла. Тая можа быць ракіроўка, якая, ну, не была ў планах, это 100%, ну і можа гэта, канешне, пацягнуць пэўныя, да, пэўныя сур'ёзныя змяненні вось у стратэгічны план на гульню. Будзем, канешне, мы глядзець. І я ўжо думаю, што пад канец першай паловы я для вас скажу, хто там ёсць яшчэ ў рэзерве у складзе абедзвюх каманд. Сураўцева назад, Красікава. Амаль там яна, бачыце вы, да, не перадала прывітанне у твар мячом Кірылу Апановічу, рэзервоваму арбітру. Ну а тут Юрый Малеев, папярэджанне Сергей Стецурин выносіць. Тое самае, дарэчы, і Вольга Блоцкая зрабіла ў гульні за суперкубак. Ну вось Юрий Іванович, канешне, эмоцыі свае ўтаймаваць не можа, ён, напэўна, на гэта і не здольны. І я сабе такое нават меркаванне дазволю. Заўсёды ён, канешне, вось гэта ўжо я гаварыў, да, уздзеянне імкнецца зрабіць на арбітраў. Ну і вось цырымоніцца, паказвае зараз Сергей Стецурин, ніхто з галоўным трэнерам не будзе. Так што трэба сябе, ну, трымаць, все ж таки стрымліваць, нейкім чынам, ну, усялякім выпадку рабіць намаганні дзеля гэтага. Слясарчык на Піліпенку, ёсць перад гранай аператыўны прастор, ідзе наперад, перавод, Нзана. Ну і трэба її, канешне, абвастраць. Зараз назад перадача, Ліннік. Мяч пад праваю, Ліннік. Яна яго губляе. Да, не вельмі, канешне, у гэты момант згуляла 99-й нумар Дынамо. Але мяч застаецца за беласінімі. Слясарчык, Ліннік, Маркушеўская, не. Зноў недакладная перадача. Да, нейкі пэўны, можа быць, нават і мандраж пасля гэтага прапушчанага мяча. Ну, вось так у дзеяннях заўважаецца дынамавак. Можа быць, гэта такое, ну, і не вельмі праўдзівае маё ўяўленне, толькі маё. Тут я, канешне, на ісціну не прэтэндую, але, ну, так здаецца ва ўсялякім разе. Ну і я нават і не памятаю вось за тыя гады, вось калі Дынамо ўжо існуе, да, і вось гэтыя самыя праходзілі гёрс-дэрбі, да, калі вось у сітуацыі, калі трэба адыгрывацца, вось трапляла Дынамо, ну, на маёй памяці няма. Можа быць, такое і было некалі. Нзана, Фехкалет, мяч будзе ўводзіць заўтра. Піліпенка, Рамалепе. Просіць перадачу Маркушеўская. Рамалепе бярэ гульню на сябе. Па пятах ідзе Рэджына Оту. Рамалепе на Піліпенку. Адзін дотык назад на Нзану. Ну і перавод туды ў цэнтр на правы нават фланг. Там Слясарчык і трэба, канешне, абвастраць. Слясарчык перадачу ў штрафную, ну не ў штрафную, а за вонкавую. Ну, зноў жа, напэўна, не трэба шмат тут і ад Слясарчык патрабаваць, да, ўсё ж такі новая каманда, хаця ўжо паспелая на гульні. Здаецца, ўсё ж такі паспела ў гульні першага тура расійскай суперлігі згуляць. Узакладніць, канешне, мне трэба гэты момант. Ну і да, згуляла Слясарчык у матчы з перскай зоркай 2005. Да, якія ёсць праблемы ў Рэджыны Оту, правяла яна ўсю гульню, ну а потым ужо не было яе нават у заяўцы на гульні, адпаведна, якія адбыліся ў пятніцу, ну і раней у гульні другого тура яна таксама удзел не прымала. Ну і цяпер вось вярнулася, да, у Дынамо. Зноў жа тут цікава будзе сачыць, як будзе развівацца сітуацыя, якія рашэнні ФІФА будзе прымаць. Ну да, грымаса
крышачку такой неприемности, да, на твары Реджины Оту. Повинна она покинуть, конечно, газон. И будет штрафный на користь Динамо. Хотя ось тут певные покуты были менавіта у Реджиноту. Дабда закид у штрафную, выиграє там поверховую борьбу Бакум. Удар от Вуани Дабды. Пилипенко назад. Занов их колет. Не, так просто тут не пройти Викторию Казакевич. Порушила Шейра Малепи тут правила. В этом моменте на правым оборонцы национальной жіночої сборной Беларуси. Ну и Виктория Валюк замест Виты Николаенко на 31-й хвилине выходит. Еще одна замена, уже другая в складе команды Юрия Малеева. Пераходзіць на левый край Тацяна Маршкушевская, добрая гэтая бачна. Валюк займае место Дудко, ну а тая сыходзіць на правый край. Зараз атрымала яна, да, такі, ну, адчувальны, да, штуршок у бок от Валерии Богдан. Ну и правила, конечно, порушила 44-й номер. Давайте еще раз глядеть. Ну, нават тут у спину, да, урезалася Богдан, Дудко, да, тут, конечно, ну, трэба больше хайна гуляць Валерии. Лосевич. Гуляют центр. Малепия. Разворачивается и переводит гульню на правый край. На Слесарчик. Дудко. Ох, як добра гуляє Катерина. Слесарчик. Удар! И забивая Валюк. Робить лик 1-1 на 32-й хвилине. Ну як хутка замена Юрия Малеева спрацавала. Ну, просто не верю я своим вачам, да, и этот удар головой, она, конечно, тут, ну, блескуче просто сгуляла Вика и на противоходе, да, что называется, поймала Марию Свидунович. Чекаем мы, конечно, полторка, вось, ну, асалоду атрымаць от этой атаки, да, ну, передача от Юлии Слесарчик, и вось, давайте засведчым, что две замены адразу спрацавалі. Слесарчик вышла, зрабіла галявы пас, Валюк вышла и ударила трапна у ближний угол головой. 1-1 таким чином. Кто бы мог подумать. Ага, ну я так разумею, что договорился Юрий Малеев и выдали ее на трибуну, хотя, может быть, это и для команды ничего страшного, да, гэтым вось галоўны тренер не зрабіў, может, он спокойно вельми со своими помощниками и далей вось скарыстовуючы ўсе сродкі камунікацыі сучасныя, якія ёсць, ну, далей сваёй камандай кіраваць і аператыўныя нейкія змененні носіць. Ну, в прынцыпе, калі успамінаць пачатак кваліфікацыю да чэмпіянату свету 2023, ох, там падае Диана Бакум, дай жоўтую картку прад'яўляецца Цурин Анастасии Линник. Да, конечно, зрыв тут атаки, ну и, да, адпаведна, не вельмі спрашаецца, але незадаволенасць выражае, да, Линник. Ну а нам паўтараюць яшчэ раз гэты удар головой, да, ішла ўжо туды чытаць гэтую перадачу Свидунович, мяч пайшоў зусім у процілеглы бок і лік вось так стаў 1-1, да. Галоўнае там, конечно, каб не было сур'ёзнага пашкоджання, не траўмавалася Бакум вось у гэтым эпізодзе, да, зноў у нас перапынак у гульні звязаны з аказаннем меддапамогі. Да, я сваю думку працягну, ось якраз таки на пачатку кваліфікацыі да чэмпіянату свету 2023 Юрий Малеев, які ачольвае, я нагадаю для тых, хто не ведае нашу жаночую нацыянальную зборную таксама, вось ён
яго была, ці можа быць нават яшчэ ёсць дыскваліфікацыя. Ну і вось таксама не мог ён у сваёй тэхнічнай зоне знаходзіцца. Ну і там адпаведна ўжо прымаў ён інфармацыю, напэўна, па тэлефоне ці нейкім іншым чынам яго памочнік Руслан Камейша, і таксама Камейша хадзіў на прэс-канферэнцыі. Бакум можа працягваць гульню. Ну вось, так што для Малеева такая сітуацыя, яна зусім не новая. Анастасія Пабегайла будзе выконваць гэты штрафны удар. Ну, да ворот, ну, такая сур'ёзная, салідная адлегласць, можа быць, метраў 35 тут ёсць. Ну і, да, заўважаем мы, што мяч вось усталяваны, да, ён коціцца пад парывамі вось гэтага ветра мінскага. Удар, ну і удар вышэй, канешне, ніякіх там праблем не было у Ласевіча. Сісе на Слясарчык. Трэба, канешне, улічваць, да? Гэты самы вецер. Ну, ось учора у гульні Смаргоні з берасцейскім Дынама таксама вось пасля гульні Яна Вышытка, галоўны трэнер Смаргоні, казала, што да, канешне, гэты вецер ён, ну, не, мякка кажучы, перашкаджаў, да, такой нармалёвым дзеяннем, да, каманд на футбольным полі, і таму былі пэўныя цяжкасці. Ну вось зараз у той жа сітуацыі. Ну я так гляджу, што напрамак ветру якраз такі ў бок варот Кацярыны Ласевіч. Так што зараз больш Дынама ў выгоднай пазіцыі. Гэта удар Ліннік, удар не вельмі моцны, і на месцы 31 нумар Мінска Марыя Свідуновіч. Таксама былы галкіпер Дынама БДУФК, толькі адзін сезон яна правяла тут у бело-сіняй камандзе, потым перайшла ў Магілёўскі Дняпро, там прабыла да жніўня, падаецца так, ну і пасля гэтага ўжо з'ехала ў Харкаў. Ну, пра яе гульню ў Лізе чэмпіёнаў я ўжо гаварыў. Тут Рамалепін збівае наўпрост Кацярыну Анастасію Пабегайла. Ну і яшчэ адно папярэджанне. Ну вось пакуль па гэтым паказчыку Дынама наперадзе 2-0. Ліннік і Рамалепін. Жоўтыя карткі перад сабой ужо бачылі. На паўторы яшчэ раз гэты момант, да, не ў мяч, а ў косць. Згуляла Эстэр. Ну і выдалены таксама Юрый Малеев. Не будзем пра гэта забываць. Пабегайла, ёй, канешне, тут зручна з левай нагі закручваць мяч бліжэй туды ў вароты. І давайте глядзець. Падача на бліжнюю, Нзана Фехкалет выбівае за вонкавую вуглавы. Зноў трэба будзе падаваць Анастасіі Пабегайле. Ну а гэта Нзана Фехкалет, камерунскі легіянер, буйным планам была. Падача. Не выходзіць з брамы Кацярына Ласевіч. Ну а гэта ударам можна назваць, напэўна, Вікторыя Казакевіч. Ну, так яна проста мяч туды пераправіла бліжэй да варот. Рамалепі не арганізаваць сабе выхад сам-насам са Свідуновіч, ж такі ёй тут не атрымліваецца. Ну і 38 хвілін ужо прайшлі ў першым тайме. 1-1 яшчэ раз скажу. Некеса Вафула лік адкрыла на хвіліне пад нумаром 11. Ну а на 32-й Вікторыя Валюк, ну, ось выйшла на замену, напэўна, на 31-й, а на 32-й уже і забіла. Так што, ну, гэтае супрацьстаянне сапраўды дэрбі. І вось развіццё падзей. Канешне, нам пра гэта зноў-такі сведчыць у лішні раз. Да, зноў праблемы. На гэты раз у гульца Дынама БДУФК. Гэта Вуланія Дабда. І зноў павінен тут урач каманды выйсці на футбольнае поле.
Можа быць, у той якраз такі ты моманце з паветранай барацьбой яна там атрымала, да, па твары, трымаецца яна за твар і здолее далей гуляць. Таксама гэта камерунка 2001 года нараджэння. Безумоўна, канешне, цэментуе яна выдатна абарону сваёй каманды. Ну і Суроўцева мяч саперніку пакідае. Фэйрплэй удзень, і гэта прыемна. Зана. Казакевіч мяч прымае, можна згуляць назад. Новікова. Філіпенка. Суроўцева, один дотык, там Пабегайла. Нікеса. Пабегайла не паспявае. Ну і павінна, конечно, была выйсці з ворот. Уласевіч, ну там мяч трапіў руку, да? Суроўцевай, таму штрафны удар. Прызначае Сергей Сцяцурын. Ну, Дабда ўжо на футбольным полі, так што ўсё і з ёй нармалёва. Ну, ось атрымліваецца, што вымушаная замена была толькі ў выпадку з траўмай Анастасіі Паповай. Ну, а ўсе астатнія футбалісткі у добрым настроі, добрым гуморы і павінны яны далей працягваць здабываць чарговыя ачкі ў чэмпіянаце. Ну і тут, ведаеце, тут, напэўна, не ў ачках у першую чаргу можа быць і справа. Удар на месцы. Слюбіновіча прабівала галавой Кацярына Дудко. Тут у ачках у першую чаргу, да, таму што ўсё будзе, напэўна, вырашацца, як і ў іншых выпадках, да, у іншых мінулых сезонах. Давайте ще раз глядзець. Да, выйграла тут у Красікавай барацьбу Дудко, прабіла, ну і добра заняла пазіцыю Свідуновіч. Якраз такі вось гэтыя вочныя супрацьстаянні, яны і вырашалі ўсё, да? Вырашалі ўсё ў сэнсе чэмпіёнства. Ну вось, асабліва, што тычыцца сезона 2020, да? Ну і, канешне, да, ось гэтыя выясненні адносін, яны, у прынцыпе, і больш прыцягваюць увагі ўвогуле да нашага чэмпіёната, так што зноў жа тут такое відовішча самае сур'ёзнае, самае сапраўднае, калі вось браць жаночую вышэйшую лігу. Ну і зноў ж такі у фіналах заўсёды і кубка, адпаведна суперкубка, таксама каманды сустракаюцца, таму вось кожны матч гэта матч жыцця і смерці. Нават сабе такую пафосную рэпліку дазволю. 43-я хвіліна, ну і я звярнуся да запасных абедзвюх каманд. У рэзерве Андрэя Пышніка, галкіпер Елізавета Сіўко, таксама палявыя гульцы Юліяна Асаула, Карына Станкевіч, Ганна Бысік, Вікторыя Марчык, Наталія Смыковіч, Дар'я Джукіч і Міраслава Зубко. Ну вось дзве замены ўжо правёў Юрый Малеев, таксама у яго не застаюцца на лаве запасных галкіпер Кацярына Кавальчук, Аліна Храшчак, Дар'я Сцяжко, Дар'я Татарын, Крысціна Ціхаводова, Арына Сітнікава і Анастасія Кунцевіч. Ось так, гледзячы, нават не ведаю, хто тут можа, да, узмацніць гульню. Падача пайшла, але апусціўся тут мяч на сетку ворот Мінска. Барацьба ў цэнтры, Слясарчык. Ну і Рамалеппе гуляе назад, не рызыкуючы на Уласевіч. Тая зноў цэнтр, барацьба на другім паверсе. Ну і Піліпенка, да, прыйшлася яна зноў. Тут па Дзяне Бакум, ну і да, незадаволеная яна, канешне, такім рашэннем. А гэта ўжо трэця жоўтая картка футбалістка Дынамо БДУФК. Вось тут барацьбу
Нікеса выйграла, да, і пайшла прамой ногой туды у Дзіяну Баку Піліпенка, і рэферы тут разабраўся выдатным чынам. Анастасія Пабегайла зноў каля мяча. Да, тут павінен зноў сказаць сваё слово Сцяцурын. Падача ад Пабегайлы. Маркушевская мяч выбівае. Першая будзе, напэўна, у Рэджынаоту, да, ну і Слесарчык проста наперад. Рамалепе. Новікова. Страхуе свою цэнтральную абаронцу Елизавета Пінчук. І 2 хвіліны яшчэ каманды ў другім тайме перагуляюць. Дабда. Сураўцева, да, ну от будзе яна цягнуць час, тут уже і Валюк прыйшла, да, на дапамогу Тацяне Маркушевскай. Ну і мяч все ж таки сышоў ад футбалісткі Дынама. Аут, Казакевіч. Прапаноўвае сябе Пінчук. Сураўцева, ну і сюды ж прыйшла і Нікеса таксама. Ну вось, да. Пераходзіць ініцыятыва да дынамавак. Валюк. Заново кідвае на Валюк. Один дотык. Падае Маркушевская. І будзе ёй таксама жоўтая картка, да? За сімуляцыю, да? Так і ёсць. Гэта ўжо якое папярэджанне? 4-е. Ну, вось толькі, гэта толькі за першыя 45 хвілін назбіралі дынамаўкі. Ну, я не ведаю, чаму так. Можа быць, вось ад свайго галоўнага трэнера вось гэта ўсё пайшло. І не ведалі, можа быць, нават, што так на то яны здольныя, да, вось прапусціўшы першымі, вось так занепакоіліся за канчатковы вынік. Новікова. Першая на мячы Піліпенка. Богдан. Богдан ідзе наперад. Мяч страціла Рамалепе. Ну і ўсё, робіць апошні свісток у першым тайме Сергей Сцяцурын. Нема да яго ніякіх, канечне, пытанняў. Адпрацаваў ён першую палову добра. Далей ўсё ж такі намагаецца з ім паразмаўляць Ганна Піліпенка. На 11-й хвіліне Нікеса Вафула лік адкрыла ў гэтым супрацьстаянні. Ну а ўжо на 32-й з перадачы Юліі Слесарчык галавой вызначылася Вікторыя Валюк. Дынама БДУФК 1, Мінск 1, перапынак.
Што ж, сябры, другі тайм матча другога тура жаночай вышэйшай лігі 2022 паміж Дынамо, БДУФК і Мінскам вось ужо зусім хутка распачнецца. Вікторыя Валюк, аўтар другога гола ў нашым матчы, будзе першы удар наносіць у другім тайме. Ну яшчэ раз я скажу, што Сергей Сцяцурын, Сергей Касавец і Дзяніс Пашкевіч, судзейская брыгада з Брэста, сёння абслугоўвае гэту сустрэчу. Ну і звярнуся да складаў. Мінск, Свідуновіч, галкіпер, Вафула, Пінчук, Новікава, Бакум, Сураўцева, Оту, Казакевіч, Пабегайла, Красікава і Богдан. Вось такі склад вызначыў галоўны трэнер Андрэй Пышнік. Уласевіч, галкіпер, Вулане Дабда, Дзанов Эхкалет, Маркушеўская, Дудко. З першых хвілін гуляла Мікалаенка, яе замяніла якраз-такі Вікторыя Валюк. Давайте глядзець, што тут будзе. Да, у далёкі вугал, можа быць, нават і імкнулася мяч туды накіраваць зараз Дудко, ну вось крыху не патрапіла. Анастасію Папову вымушана замяніла Юлія Слясачык, Анна Піліпенка, Эстэр Рамалепе, Надзежда Сісэй, Анастасія Лінік. Гэта тыя футбалісткі, якія знаходзяцца зараз на футбольным полі ў складзе чэмпіёна Беларусі. Ну вось да, першы момант у другім тайме стварылі якраз-такі дынамаўкі. Кацярына Дудко, да? Ну вось не без хітрасці, канешне, яна ў гэтым моманце гуляла. Туды вось такім своеасаблівым парашутам хацела засмуціць Марыю Свідуновіч. Ну вось пакуль што не атрымалася. Валюк. Праход па фланзе. Перад ёй Пінчук. Ну, Пінчук не прайшла. Вікторыя Валюк. Мяч у дынамах застаецца. Пінчук правілы парушыла на Тацяне Маркушевскай. Штрафны удар. Анастасія Лінік. Ну, вось яе нага правая, і тут будзе прасцей. Ну, вось, да, давайте зараз яшчэ глядзець. Ну, здавалася б, кантралявала тут Марыя Свідуновіч сітуацыю, таму мяч пайшоў за межы поля. Ну, цяпер штрафны удар. Паглядзім ужо з іншага фланга. Накіроўваецца мяч туды бліжэй да ближнего вугла. Ну и Новикова подставляя голову под этот удар. Нзаны будзе яшчэ один вугловы. Да, было востра, было небяспечна. Ну и гэтая вастрыня з першых хвілін другога тайма, она, конечно, адчуваецца. Давайте яшчэ разглядзець. Ну тут, да, тут пэўная рызыка заўсёды бывае, калі вось ты так голову под удар подставляешь. Тут куды ён адскочыць, яшчэ добрае пытанне. Красікава і трэці запар будзе ў галавы Красікава. Надзейна згуляла на бліжняй штанзе. Розыгрыш. Лінік на Маркушеўскую. Маркушеўская падача. І прыйшла, канешне, сюды Нікеса у сваю штрафную дапамагаць камандзе адпрацаваць у абароне. Рамалепе. Валюк. Валюк на Дудко. Перадача ад Кацярыны назад. Рамалепе. Рамалепе да Вонкавай даходзіць і прастрэл робіць. Красікава. Ну, з другой спробы ўдаецца ёй все ж такі мяч выбіць са штрафной. Да, аблажылі дынамаўкі. Травму, можа быць, тут і атрымала Рамалепе, але працягвалі гульню гараджанкі. Оту. Рамалепе вздымаецца з газона, можна працягваць гульню. Да, скажу, што не з сваёй тэхнічнай зоны, хто, можа быць, прапусціў першы тайм, зараз дзеяннямі каманды кіруе Юрый Малеев. Быў ён выдалены вось за свае размовы, за свае не вельмі, напэўна,
слушныя заўвагі на адрас арбітра. Сведунович мяч тут на выходе забирает, ну и никуда не спешается. Далеко уводить ближе до центра, ну и недокладно, как раз таки на Ромалепе. Линник. Разрез паміж абаронцамі, да, імкнулася зараз гуляць. Ну, ось праз імгненне яшчэ і правіла тут парушыла на Елизавете Пинчук. Да, сзаду тут, конечно, пришлась по ногах. Ромалепе вырашила гулять назад. Лосевич. Боротьба у центре. Линник. Пинчук. Ну и мяч накіроўвала туды, дзе павінна, напэўна, была быць Мілана Суроўцева, але яе там не было, да? Як казаў класік, а вас тут не стаяла. В гэтым выпадку, канешне, гэтыя словы дарэчы. Слесарчык. Здымае галаву, да, і перадачу робіць на кірунку да Валюк, перадача недакладная. Ну што, выхад з абароны, выхад у фінальную траціну поля не атрымаўся. Гараджанак, да. Красікава збівае Валюк. Ну і трэба сказаць, што за першы тайм ажно 4 папярэджанні вынес менавіта дынамаўкам Сергей Сцецурын. Тацяне Маркушевскай, Агане Піліпенцы, Эстер Ромалепе і Анастасіі Ліннік. Так што вось адразу 4 футбалісткі зараз, ну, на жоўтых картках, да, і рызыкуюць яны, канешне, у выпадку паўторнага папярэджання поля ўвогуле пакінуць, да, і пакінуць у меншасці сваю каманду. Мяч, да, трапіў, бачылі мы ў руку, заня, так што штрафны удар Новікава. Да, ось гэтую всю барацьбу, канешне, ну не ўсю, ну часцей за ўсё барацьбу на другім паверсе, ось гэтыя падборы, яны застаюцца ўсё ж такі за дынамаўкамі. І гэта, канешне, той момант, які, да, у сукупнасці, калі браць, ён можа спрацаваць. Ну, я думаю, што крыху так з каляіны, да, выбіў дынамаўк гэты першы мяч, тым больш, што такая нязмушаная памылка была ад Надзеж Сесе, якую падкарауліла Никеса Вафула. Ну і давайте скажам, дзеля праформы нават, што ў першым туры гараджанкі забілі 13 галоў у вароты берасцейскага Дынама, ну а гэта было на хатнім, канешне, шарэне, як вы разумееце. Ну а Дынама БДУФК наведалася ў Віцебск і там забіла 8 галоў. Ну вось сёння каманды абмяняліся пакуль што па адным. Да, калі б у нашым чэмпіянаце было больш такіх супрацьстаянняў, то, канешне, было б няблага. Барацьбу Казакевич выйграе. Пинчук. Падае Елизавета, не было парушэння, ну і эта перадача зноў-такі недакладная ад Казакевича. Шмат барацьбы, да, ну і яе таксама было не менш у суперкубкавым матчы. Толькі на мою памяць, калі я так не памыляюся, ну не так шмат там арбітр была, гэта, зноў жа, я паўторюся, Ольга Блонская даставала вось жоўтую картку з кішэні. Слесарчык назад. Сесе. Зноў на Слесарчык, Дудко, ну і
вельмі моцна Кацярына згуляла зараз. Перапрашае она у Юліі Слесарчык. Мяч пакідае Баку Богдан для ўводу з аўта. Никеса. Да, футболистка национальной сборной Кении. Никеса Марджолін Вафула, да, ну, зноў жа Андрей Пышнік казаў пасля суперкубка, што трэба яшчэ прайсці нейкі час, пакуль вось адаптацыя пройдзе, да, ўсё ж такі афрыканскія гульцы, ім больш трэба часу, да, прызвычаецца і нават да надвор'я еўрапейскага, да беларускага надвор'я, ну да, вось такія прывітанні ад талісмана Дынамо БДУФК. Ну і вось гэтая адаптацыя, працягваючы размовы, яна ніяк не перашкаджае забіваць Никесе. Уже вось двойчы яна забіла, да, у варот Дынамо. Ну а лепшы бомбардзір чэмпіянату пакуль Анастасія Пабегайла. Вось яна 4 разы забіла ў вароты берасцейскага Дынамо у тым ужо згаданым матчы першага тура. З берасцейкамі Дынамо БДУФК будзе сустракацца ў наступным туры. Што датычыцца Мінска, то каманда будзе прыме зборную Гомельскай вобласці. Ну да, такія лёгкія шпацыры, да, чакаюць абедзве каманды, абодва флагмана нашага жаночага футбола. Канешне, моцную сілу ні Гомельская вобласць, ні Дынамо Брэст у жаночым футболе не прадстаўляюць. Хаця, канешне, хацелася б. Ну, нашыя жаданні, да, гэта нашыя праблемы. Зноў жа звернемся да слоў класіка футбола, ўжо можна і так яго назваць, Андрэя Аршавіна. Слесарчык. На Дудко, у адзін дотык. Зноў Слесарчык, ну і уступае ў барацьбу з Валюк Ганна Красікава. Да, калі першая палова, ну, можа быць больш, напэўна, з ініцыятывай, больш так, ну, з нейкай перавагай, можа быць, не зусім відавочнай прайшла перавага і мінская, маю на увазе, то вось другі тайм ужо мы бачым, што Дынамо, ну, перахоплівае ініцыятыву. Зараз Анастасія Ліннік выканае штрафны удар з фланга, тут бліжэй да нашага пункта каментатара. Розыгрыш все ж таки пайшоў на Слесарчык. Слесарчык у штрафную загружае. Мяч у версіі. Нзана б'е. Ну і на месцы Марыя Свідуновіч. Мяч адбівае ў бок. І першая тут была Ганна Красікова. Удар у Нзаны быў не вельмі моцны, мы яшчэ, конечно, на паўторы паглядзім, аднак, ну, зноў жа, прыстрэлка тая самая і не павінны так прабіць дынамаўкі. Вось калі гараджанкі гэта будуць дазваляць, да, гуляць яшчэ, ну, болей за паўгадзіны нават, то нешта павінна заляцець. Тут трэба думаць зараз Пышніку, як гульню ад сваіх варот адстаўляць, да, адводзіць. Углавы зарабіла Маркушевская. Ну, вось гэты удар, да, ад Нзаны, ну і справілася з ім у кітку Марыя Свідуновіч. Все яна тут бачыла. Ну і таксама абаронцы дапамаглі адбіцца. Мяч у паветры. Кулакамі гуляе Свідуновіч. Да, там было парушэнне ў атацы. Камусьці там трапілі. Это Диана Баку, 13 номер.
Футболістка Зоркі БДУ у мінулым, ну цяпер яна ось тут гуляе у Мінску, да, ну футболістка былой генерацыі моладзевай зборнай да 19 год, ну цяпер ужо напэўна прыйшоў час стукаць ёй у дзверы нацыянальнай каманды. Сведунович направа выйграе там барацьбу па версіі Нзана. Мяч под контролем гараджанак. Ну і няма, я ўжо зачытваў для вас напрыканцы першай паловы, нават у рэзерве Анастасіі Шупон, у яе ёсць праблемы са здароўем, там яна перанесла аперацыю, яшчэ пра гэта галоўны трэнер «Зеніта» казала Ольга Парадзіна, таму, напэўна, пакуль прымаць удзел у гульнях яна не можа, да, па стане здароўя. Будзем, канешне, зычыць гэтай дзяўчыне найхутчэй аднавіцца. Богдан, Никеса. Перехоплювають м'яч динамовки. Ну і Валерія Богдан. Зноў-таки мяч заўтаўводзіць Сураўцева. Прыгожа прыйшла яна тут і Лінік, і Рамалепія. Ну і нагнала яе Піліпенка. Слесарчык, Рамалепія. Вось у адсутнасць Віты Нікалаенкі так вельмі нізка, да, у такіх момантах опускаецца за мячом. Тут бліжэй да Ганны Піліпенкі і Анастасія Ліннік. Ну, у нас замена. Бакум саступае месца на полі Вікторыі Марчык. Першая замена на 62-й хвіліне ў складзе Мінска. Там шмат доставалася, да, по ходе этого матча Діані Баку, да, і ось недавно зусім бачили момент при подачі вуглового динамовками. Так що, ну, ось Марчик, так само яна з Бреста, як і побігайла. Ось, да, заўсёды, калі пра гэта кажаш, так пачынаеш думаць, ну чаму ж у Брэсце тады каманды сваёй добрай няма. Няма, напэўна, ініцыятывы, няма такой чалавека, да, які прыняў такое рашэнне адміністратыўнае. Ну, можа быць пазней. Казакевіч мяч захоўвае для сваёй каманды вуглавы. Да, наколькі тут, конечно, ўсё заблытана за апошнія гады. Хтось гуляў Дынамо, цяпер абараняе колеры Мінска, ну і наадварот, адпаведна. Тут, конечно, наши флагманы, яны і ресурсам валодаюць сур'ёзным, так што вось нейкія акалічнасці умешваюцца. Падача на сетку ворот, нічога небяспечнага, да, умешваюцца пэўныя абставіны, так што футбалісткі ходзяць то з Дынамо ў Мінск, то наадварот. Ну і хтосьці, канешне, калі час прыходзіць, спрабуе свае сілы за мяжой. 5 чалавек асноўнага складу, можна і так сказаць, пакінулі Дынамо БДУФК ў гэтай міжсезонне. Ну і цяпер мы ўжо сочым за выступленнямі і Анастасіі Шлапаковай, Карыны Альховік, і, ну, калі ўжо сказаць пра Мінск, то і Ганны Сас у сур'ёзных чэмпіянатах, сур'ёзных футбольных краінах. Ну і, безумоўна, зычым ім поспехаў. Красікова мяч укрывае корпусам, Адвалюк. Перахопліваюць яго дынамаўкі. Ліннік, падача на бліжнюю стойку, павінна тут згуляць Сведунович, і яна гэта робіць. Ну да, там імкнулася, конечно, Меркушевская, хацела яна галкіпера апярэдзіць, ну, не было ў ёй там асаблівага шанса гэта зрабіць.
Это Вафула Нікеса. Ось я на яе гляджу і, ведаеце, так сразу Эмуэдж узгадваю, да, тую футболістку, якая некалькі разоў нават прыходзіла ў Мінскі, шмат, канечне, карысці, прынесла пры розных трэнерах выступала. Ну, вось цяпер, можа быць, прыйшоў час ужо іншай футбалісткі. Эмуэдж была з Нігерыі, Нікеса, адпаведна, з Кеніі. Ну і як яе кар'ера, наколькі яна тут развівацца будзе, это, конечно, зноў жа цікава будзе прасочваць. Ну і Нікеса, яна, адпаведна, яшчэ не вельмі такая сталага ўзросту футбалістка. Да, тут Пінчук, конечно, гуляла не вельмі акуратна, да, і правілы парушыла. А Эмуэдж, у сваю чаргу, ўжо была такім даволі сур'ёзным узросце, калі з'ехала з Беларусі пару сезонаў назад. Надзеж Сісе на Нзану, Маркушевская. Вот тут. Передача безадресная, может быть, и поспеет тут. Нет, все-таки не поспела с Милана Суровцева, не глядячи на всю ее неблагую хуткость. Слесарчик, один дотык, Валюк, Людко и не дозволяя згулять докладно Катерине Валерия Богдан. Лінік. Ну, вось давайте, напэўна, успомню, колькі разоў я ўзгадваў прозвішча галкіпера Дынамо БДУФК ў другім тайме. Напэўна, вось толькі зараз, да? Красамоўнае сведчанне, наколькі сур'ёзнае. Вось зараз гэтая тэрытарыяльная гульнявая перавага гаспадарні поля. Ну, я не ведаю, наколькі, в прынцыпе, паўплывала тое, што вось памылілася так вынікова Елизавета Сіўко, да, у матчы за суперкубак. Засталася яна на лаве запасных за гэтага сёння, ці, можа быць, тады не была яшчэ гатовая гуляць Мария Сведунович, но ёсць яшчэ Паліна Малаева, хаця ведаю я, што пэўныя там праблемы ёсць у яе з трэнерскім штабам, з галоўным трэнерам. Так што не ведаю, якія у яе ёсць перспектывы ў камандзе. Суровцева на газоне. Давайте чакаць. Ох, тут уже і Скакаліну Александру прад'яўляе Сергей Цицурин папярэджання. Ну, Малеева няма, можна ўжо тут і Скакаліну папярэджанне выдаць, чаму бы не. Да, распірае тут, конечно, ўсіх. Да, і чырвоную картку. І другі трэнер адпраўляецца на трыбуны. Ну, ось і такое бывае. Ну, Камейша пакуль застаецца на сваім працоўным месцы. Ну, можа быць, і да яго чарга таксама дойдзе. Да. И такое бывает. Ну и да. Ось, я так разумею, это Юрий Малеев с буйным планом был, да, спиной до нас. Ну а теперь уже и Скакалин. Да. Посмехается так ехидно, что называется. Руслан Марьянович Камейша. Ну, яму цяпер, да, просто ён абавязаны трымаць сабе ў руках. Каб увогуле там без трэнераў, да, не засталіся дзяўчаты. Атака у Дынамо тут не атрымліваецца і выганяе ўсіх як мага далей назад. Да, Босна яшчэ па-за гульнёй Валюк, Сведунович тут, конечно, все правильно зрабіла. Ну, той момент, да, не ведаю, чым там быў незадаволены. Так, уже Скакалін, да. Ужо лічу, што не парушала правил.
Пилипенко ў тым моманце. Ну, тут трэба таксама што ўлічваць. Ужо, я думаю, тыя рэферы, якія працуюць неаднойчы на матчах вось гэтых каманд, ну, ўжо ведаюць, да, і як сябе могуць паводзіць футбалісткі, да, наколькі яны там ахайна гуляюць, да, і шмат каго вывучылі, так што ведаюць, што рабіць у той ці іншай сітуацыі, могуць, ну, прадугледжваць, да, свае рашэнні вось загадзя. Лінік даходзіць да Вонкава і не зарабіла Анастасія тут. Углавы будзе Свідуновіч мяч уводзіць. Марчик заняла позицию Бакум, хотя так по першим профиле она все-таки оборонца, ну, такая универсальность, так само может себе дозволить. Эта футболистка, да, в этом моменте Маркушевская фалила на Елизавете Пинчук. И еще одна замена, третья, покидая поле Катерина Петко, и за место ее Дарья Татар выходит под 15-м номером. Две были футболистки Немана. Такі размен. І Татарин так само, ось вона ж гуляла у ньому якраз таки на позиції крайнього оборонця, тепер вище піднімається, ну з її хуткістю, в принципі, гэта і логічно. Ось передача на Валюк зараз за Татарин не пройшла, можна притягувати сустрэчу. Мяч заходить за боковую линию. Поспешаться і динамовкам, конечно, і горожанкам, коли вони хочуть все ж таки 3 балы свою скарбонку захаваць. Татарин. І гэта передача таксама перарываецца. Слесарчик, да, і чутна падтрымка Динамо БДУФК. Богдан правила парушил. Яшчэ один штрафны. Да, и показываюць нам вось гэтую актыўную заўзятарскую падтрымку. У Динамо вельмі, конечно, сур'ёзныя традыцыі. І дзяўчаты таксама ўжо 3-й год разлічваюць на тое, што іх будуць падтрымліваць, ну, не менш, чым мужчынскую каманду. Ліній каля мяча, 2 футболістки тут у сценцы. Лінік на Татарин імкнулася згуляць, Нікеса. Побегайло ее хуткость, ну, ось, конечно, просто так отдавать не варто было мяч сопернику. Ну и так уже и помылилась это Надежда Сисевусь, и зараз ризиковала то же самое зробить Ромалепя. Слесарчик, Линник. Ліпенко, Валюк, да, ну шмат зараз сумбура так удзельных абедзвюх команд. Крыху трэба супакоіцца. Це, конечно, як тут супакоіцца, калі час сыходзіць, да, ну і я думаю, што рэваншысцкія настроі былі ў Мінска перед гэтай гульной, но Динамо, як заўсёды, хацела перамагчы. Пилипенко ў штрафной. Передача гэтая на Маркушевскую не проходит. Пилипенко с мячом. Прострел. Да, и выратовала зараз Валерия Богдан команду от пропущенного мяча. Ну, бодай что со стужки она его вынесла. Протягивается атака Динамо. Адзаны гэты навес не был трапным. Контрвыпад атрымаецца ці не у Мінска. Суровцева. Не, все ж таки тут побегала... Прикрывливала Дабду. Хутенько разгуляли белосинян. Это штрафные. Татарин. Закид. И с мячом Свидунович. Все спокойно.
Ну і перавод адразу на Марчык. Прачытала яго Нзана. Маркушевская б'е ў далёкі вугал і забівае Тацяна Маркушевская на 74-й хвіліне 2-1. Да, ну вось тут, конечно, такая брудная памылка. Не ведаю, каго тут ўжо сур'ёзна так трэба вінаваціць. То Марыю Сведунович, то хто там памыліўся. Трэба паўтор нам, конечно, паглядзець, каго там Зана накрыла. Да, Вікторыю Марчык, все ж таки. Так разумею, і вось гэты удар у далёкі вугал ужо быў недасяжны для Марыі Сведунович. Вось калі паўтор больш такі захапіць момант зводу мяча у гульню ад галкіпера, да, і там паглядзець все ж таки перахоп гэты. Ну, можа быць, калегі пазней гэта зробяць, вельмі б хацелася яшчэ раз паглядзець. Новікова. Да, вось цяпер ужо Мінск у ролі каманды, якая адыгрываецца. Такога пакуль вось сёння, напрыклад, не было ў гэтым матчы. Ну і да, тут ці ёсць галоўны трэнер, ці няма, каманда ведае, што рабіць. Я маю на ўвазе Дынамо. Гэта ніяк дзяўчатам беласінім не перашкаджае. Можам разумець. І 15 хвілін асноўнага часу застаецца да заканчэння гэтай гульні. Маркушевская. Ліннік. Ліннік б'е на месцы Ганна Марыя Сведунович. Ну і цікава, што Маркушевская забівала таксама і ў суперкубку, і забіла сёння, як вось і Нікеса. Так што гэтых абодвух дзяўчын па 2 галы у вароты свайго самага сур'ёзнага саперніка вось тут на ўнутранай арэне. Богдан. Трэба паўтарыць аут. Нікеса. Татарын на Ліннік. Дабда назад. Ну і Уласевич далёка наперад. Валюк мяч прымае. Маркушевская. Нзана. Ну і вось, конечно, трэба сказаць, што менавіта вось Нзана Фехкалет, яна была тут тым, напэўна, чыннікам, да, той прычынай, вось, там, чаму гэты другі гол Дынамо і адбыўся. Пайшла она, накрыла гэтую перадачу ад галкіпера, прачытала яе, ну і там ужо, што называецца, была справа тэхнікі, вось, засмуціць Сведунович. Ну і зноў жа, ніхто там не перашкаджаў Тацяне Маркушевскай, так што ёсць пэўныя заўвагі да абаронцы. Маркушевская на Дзану. Валюк открывался под эту подачу. Пінчук. Нет, там не было фола. Пінчук на Марчык. Марчык глядзіць, што открывается там и Нікеса. Ну, пас, конечно, мог бы быть больше якостный. Слесарчик. Открывается Татарын. Мяч прымае. Ну и куды эта передача? Так и хотелось запытаться у Даши. Ну, бывает. Да, конечно, вось гэты вопыт вось у таких ситуациях, да, у дуэлях сам на сам, да, калі там футболісткі атакуючай лініі з кімсьці з абаронцаў Дынамо сутыкаюцца, да, у двубоях таких вось мікрадуэлях, то гэты вопыт, канешне, гульцоў, да, і клас Дынамовак, ён адразу бачны, да, відавочны, і таму конечно, не шмат у Мінска атрымліваецца і па сённяшні дзень вось у атакуючых дзеяннях. Гэты гол Нікесы, да, ён, канешне, ну такі, напэўна, больш за фарта адбыўся, да, за той памылкі Надзеж Сесе.
на 11-й хвіліне. Ну а пасля гэтага, хаця тэрытарыяльная перавага, зноў жа, я паўтаруся, была за Мінскам, больш мы такіх сур'ёзных цяжкасцей для Уласевіча не ўзгадаем. Ліннік. Один дотык Казакевич, Оту. Рамалепе, трэба біць, удар міма. Ну і не спяшаецца яшчэ з заменамі. Андрей Пышнік. Ну, тут, хаця, калі аналізаваць, да, тых, хто ёсць у складзе резервовым, ну, Марчык ужо на футбольным полі, ёсць Наталья Смыкоіч, ёсць Чарнагорка, Дар'я Джукіч, Мирослава Зубко. Ну, пакуль што, пэўна, больш ні на кого разлічваць, ось, улічваючы, што трэба лік зраўніваць, нельга. Пышніку няма на кого. Богдан не спяшаецца, да. Ну і Наталья Смыкоіч выходзіць на футбольнае поле замест Елизаветы Пінчук. Пра гэта мы сказалі. Другая замена ў складзе каманды Пышніка. Ну і да, зноў жа той самы вынік 2-1, як і ў суперкубку. На гэты момант ёсць 10 хвілін асноўнага часу. Ну і тое, што Сергей Сцецурын будзе дадаваць. Казакевич. Прайсці тут не атрымліваецца Мзану. Пилипенко. Побегайла, не пройти тут соперника. Маркушевская на Валюк. Линник. Робит забегание Татарин. Мяч прямая. Але нагнала ее Валерия Богдан. Ну что, есть простора. Робит передачу Пилипенко на Линник. О, и самострел тут, да, от Новиковой, да. Аўтагол будет залечен 3-1. Лик робится на 82-й хвилине. Да, все тут. Да, конечно, зараз, коли на 11-й хвилине пошансовала Минску, зараз шансуе знову Динамо. Ну и да, ирония лёсу. Другой гульни сваёй супраць былой каманды Анастасія Новікова мяч зразае ў свае вароты. Давайте яшчэ разглядзець. Прастрэл, да, ну і сцягно трапляе мяч пасля гэтага прастрэла ад Анастасіі Ліннік. Яйцо з Новікавай, ну і ідзе за лінію. Тут ужо, канечне, не была гатовая да такога развіцця падзей Марыя Свідуновіч. Цяпер 3-1, ну і зусім будзе, канечне, цяжка адгуляць вось у гараджанкам гэтую розніцу у 2 мячы. Рамалепе. Ну, я не думаю, што, канечне, Динамо будзе надалей, да, спыняцца, да, вось у гэты час, які застаўся. Я думаю, што гэтыя хвалі будуць ісці і накатвацца. Атакуючыя хвалі Динамо, канечне. Мзана на Уласевич, да, і, видите, супакоіліся у параўнанні з першым таймам, як Динамовкі, да, ўжо іх тут Сцецурын не чапляў, да, і папярэджаннямі не караў ні одного разу за другі тайм. Побачым мы Ганну Бысік, футболістка вельмі маладая, 2005 года нараджэння, ну вось зусім хутка яна з'явіцца на футбольным полі. Ну і вось гэты самы спакой ён дазволіў давесці. Ну я не думаю, што тут штосьці здарыцца сур'ёзнае. Ну ідзе ва ўсялякім разе да ўпэўненай сваёй перамогі над Мінскам Динамо БДУФК. Наўрад ці тут нешта зменіцца.
І гэтыя 2 галы яны вельмі лагічнымі сталі. Новікава, яшчэ раз скажу, у свае вароты. Ну і Тацяна Маркушэўская. Рамалепе. Суровцева мяч перахоплівае, але ненадолго. Слесарчык на Ліннік. Татарин і зноў Слесарчык. Да, і ўжо зараз можна сказаць, што замест Реджины Оту выйдзе на футбольнае поле Ганна Бысік. Вось гэтага часта не хапае. Андрэю Пышніку, ну, не ведаю, напэўна, дзесьці, канешне, у некаторых матчах і Юрыю Малееву трэба ўсё ж такі больш гульнявога часу даваць нашым выхаванкам, нашым маладым дзяўчатам. Вось зараз, ну, хаця б вось гэтыя 5 хвілін атрымала у гэтым гёрлс-дэрбі Ганна Бысік. Слесарчык укідвае мяч з аўта. І трэба будзе гэтую працэдуру абаронцы паўтарыць. Спяшаецца Свідуновіч, но ёсць, канешне, яшчэ там нейкія хвіліны, але нічога, няма ніякіх перадумоў, да, для таго, каб вось думаць, што ну, тут нешта здарыцца. Тое, што пераламае хаду гульні, хутчэй мы, напэўна, гол Дынама пабачым, чым Мінск заб'е. Хаця, хто яго ведае. Матчык ідзе наперад Суровцева. Суровцева цісідзе на адволенні Дабды. Не, ну тут і, в прынцыпе, і фактура, да, гэтай камерунскай абаронцы і опыт, да, больш. Хаця, я, канешне, не павінен, да, так казаць. Ну, Суровцева Мілана 3-го года нараджэння, 2003-го, Уланя Дабда 2001-го. Ну, 2 гады розніцы, гэта не так шмат. Ёсць праблемы у Нзаны. Ну і што тут чакаць? Цацурын хоча, напэўна, высветліць, трэба ёй дапамога ці не. Все ж таки не так шмат часу застаецца, да, і яшчэ гульню перапыняць не вельмі хацелася. Ну, более за нам без дапамогі абысціся. Тры хвіліны у нас застаецца да заканчэння гэтай гульні. Да, Ганна Бысік атрымлівае сваё папярэджанне. Першая футболістка з жоўтай карткай у складзе Дынама. Ну, она тут, канешне, абышлася не вельмі так з Анастасіяй Ліннік. І Вуланя Дабда каля мяча. Вынікі. Гэта сустрэча заканчвае другі тур жаночай вышэйшай лігі. Такія вынікі: Дняпро Магілёў АБФФ У-19 0-3. Смаргонь Дынамо Брэст 6-0. Гэтая гульня, адпаведна, учора адбылася ў суботу. Ну і таксама Гомельская вобласць Віцебск 0-7. Ну і сёння з лікам 2-0 на выездзе Зорка БДУ перагуляла Бабруйчанку. Так
Так што нічыіх у гэтым другім туры няма. Давайте яшчэ раз глядзець. Да, гэты момант, да, тут, канешне, сваліла бясспрэчна Ганна Бысік. Мяч тут, здалося, можа быць, і трапіў у руку. Ну, памочнік Стецурына ўсё добра бачыў і разабраўся ў сітуацыі бліскуча проста. Дабда на Анзану. Апошняя хвіліна ідзе асноўнага часу. Ну, я думаю, што не болей за 2, можа быць, там максімум 3 хвіліны будзе кампенсаваць Сергей Стецурын. Зараз даведаемся. Да, 3 хвіліны перагуляюць каманды ў тайме нумар 2. Ганна Красікава рыхтуецца мяч уводзіць у гульню. Не вельмі дакладна. Валюк. Лінійк. Один дотык. Піліпенка. Ну і Слесарчык назад. Уласевіч там могла, канешне, і крыху змерзнуць нават, да, за другі тайм. Так што добра, што вось далі мяча крануцца зараз. Ліннік, не прайсці ёй. Ганну Бысік, Новікава, Казакевіч. Бысік на Никесу, Асмыкович. Да, ну вось 2, да, 3, прошу прабачэння, 3 замены. Зрабіў і Юрый Пышнік, і Андрей Пышнік, і Юрый Малеев вось у гэтай гульні. Да, ну і гэта цалкам лагічна, да, все ж таки у яе у такую напружаную гульню, да, увайсці не кожны здольны, да і тым болей, што не такі ўжо шырокі ростар маюць абедзве каманды рэзерву. Зана набірае хуткасць, ну, можа быць, і на 4-й яго здольныя дынамаўкі. Маркушевская на Нзану, Нзана... Не, гэтая падача ў нікуды, і Свідунович будзе мяч уводзіць далёка ў поле. Пабегайла. Асмыкович робіць перадачу на матчы. Никеса. Выход Самнаса. Ну і што? Все ж таки забівае Мілана Сураўцева. 3-2, да. Не верыў я. Атрымліваецца ў Мінск. А Сураўцева все ж таки забіла свой гол. Ну і задовольная, конечно, дзяўчына, чаму б не. Ну і тут трэба, давайте ось на паўторы глянем, як выдатна згуляла Никеса Вафула, да, ну і можа быць так крыху не своечасова, рана вельмі, заўчасна, да, опусцілася так на колени, на 5-ю кропку, тут можна сказаць больш правільна, Кацярына Уласевіч, мяч праз рукі яе пералецеў і ўвайшоў у вароты. Ну 3-2, гэта ўжо, ну, не такая сур'ёзная перавага, ну, можа быць, напэўна, нейкім хаця б сэнсе, да, не вельмі шмат, конечно, не вельмі сур'ёзна, але задаволеным быць Андрей Пышнік, хаця зноў-такі, ну, ўсё ідзе да паражэння каманды, але гэты гол атрымаўся вельмі прыгожым, в прынцыпе, як і той гол, вось калі забівала ў суперкубку пасля флангавай атакі Никеса, да, там таксама ўсё як па нотах. Футбалісткі разыгралі, ну і сышоў у нас ужо, в прынцыпе, час гульні. Ну і Сергей Стецурын робіць фінальны свісток, да, і святкуе Динамо ВДФК сваю другую перамогу ў гэтым сезоне над Мінскам. Цяпер ужо з лікам 3-2. У складзе каманды Юрыя Малеева адзначаліся
Вікторія Валюк. З передачі Юлії Слесарчик, Тетяна Маркушевська, здається, асістувала її все ж таки Національна Фехкалет. Ну і однойчі м'яч від Анастасії Новікової пішов у ворота. У складі Мінська забували Нікеса. І ось не так давно, вже у компенсований час, Мілана Суруцова. Динамо БДУФК 3, Мінськ 2. Для вас працював Андрій Ільєня. Велике дякую і заставайся разом з нами.